Сёння ў панядзелак 28 лютага. У Брэсце днём -4, галалёдзіца. У Гродні каля 5 марозу без ападкаў. У Віцебску -7, галалёдзіца. Таксама слізка і 7 ніжэй за 0 у Магілёве. У Гомелі -6, без істотных ападкаў. У Мінску 5 марозу ў дзень, галалёдзіца. У аўторак у сталіцы магчымы кароткачасовы снег -4. Такая ж тэмпература ў сераду без істотных ападкаў. Надвор'е ў суседніх краінах. У Маскве -9, Вільнюсе 4 марозу, у Києві 6 ніжэй за 0. Надвор'е ў заходняй Еўропе. У Парыжы +8, Рыме 12 цяпла, дождж, у Берліне 4 вышэй за 0.